Мінулае і сучаснае, жыхары горада і вуліцы. Усе грані абласнога цэнтра на палотнах берасцейскіх мастакоў. 64 работы выкананы ў рознай тэхніцы – графіка, жывапіс і дэкаратыўна-прыкладное мастацтва. У выставы ёсць і свае канкрэтныя мэты. Во-первых, собрать, объединить художников, которые работают на городскую тематику. Это первая задача. Вторая задача – побудить на творчество других художников, потому что, ну, такое событие, 1000 лет, это миллениум нашего города, мы не можем в стороне остаться. На выставе творы 33 мастакоў. Некаторыя прадставілі некалькі работ. На этой выставке у меня представлены две прикладные работы. Это гобелен, вежа и текстильное панно, выполненное в современной манере, такое посвященное нашему городскому парку. Он когда-то назывался «Городской сад». Я его так и назвала. На гэтую выставу я прадставіў тры сваіх жывапісных творы. Два творы па Граеўцы, на якой я жыву ўжо больш за 50 гадоў. І адзін твор «Стары краявід вуліцы Гогаля», з тым будынкам, дзе знаходзіліся раней вытворчыя і творчыя майстэрні мастакоў. Выстава «Мастак і горад» ладзіцца ўжо ў другі раз. Яна падарунак Брэсту да тысячагоддзя. Першая была ў мінулым годзе ў верасні. Очень интересно посмотреть на наш город глазами художников, как вот они его видят. И знаете, много чего нового узнаешь, именно глядя на их картины. Ёсць такія, якія вельмі даспадобы, ёсць і такія, якіх, мабыць, нават павесіў бы ў дому, калі бы улезла і калі бы яны былі на продаж. Убачыць Брэст вачыма мясцовых мастакоў можна да 5 жніўня ў выставачнай зале Брэсцкага абласнога грамадска-культурнага цэнтра. Ганна Буйкевіч, Дзіяна Мішчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».